На Гомельшчыну на зыходзе чэрвеня нарэшце прыйшло сапраўднае лета. Слупок тэрмометра перасягнуў адзнаку ў 30 градусаў, так што не патрэбная нам ні Афрыка, ні бераг турэцкі. Тым больш, калі ёсць побач свой добраўпарадкаваны, чысты і не менш маляўнічы. Беларускую душу сагравае і пляжны сервіс. Напрыклад, на Валатаўскіх азёрах можна пракаціцца на байдарках, аматараў экстрыму памацней чакаюць вейкборд і гідрацыклы. А можна ўсёй сям'ёй адпачыць у першым у краіне надзіманым аквапарку. Зоны забаў гамельчане тэсціруюць ужо с початку лета. Хорошо, единственное, только да, песочка бы чуть-чуть побольше, чтобы помягче лежать было. Так все комфортно, отлично, прям замечательно. Я вообще рядышком живу, мне вообще кайфово. Вышел, позагорал, зашел. Все хорошо, отлично. Никаких прям пожеланий, чтобы что-то добавить. Ну, меня все устраивает. Вот этот вот на воде, чтобы тут на центр, он очень хороший, я бы хотела, да. Мне понравилось очень. Есть кафешки разные, можно там купить что-нибудь, это очень, очень круто. Позагорать можно, вот площадки детские, все. У Гомельскай вобласці ўстаноўлена больш за 60 месцаў масавага адпачынку на водных аб'ектах. У Гомелі атэставана 13 пляжаў, па вобласці іх каля 40. Сочаць за бяспекай больш за 60 падраздзяленняў асвод, але абазначана і 991 месца забароненае для купання. Надвор'е сёння пераменлівая, сітуацыя ж на пляжах стабільная. Пад кантролем спецслужбаў не толькі бяспека на вадзе, але і экалагічнае становішча. Ежегодно в рамках подготовки к сезону массового отдыха производится очистка акватории, окос растительности. Обеспечивается установка туалетов, парковок для автомобилей. Большинство зон отдыха имеет объекты выездной торговли. Качество воды постоянно находится на контроле санитарных служб. Минприроды организован смотр-конкурс на лучшее благоустройство зоны отдыха на водных объектах. Выбираются по критериям, участвуют в комиссии обязательно санитарные службы, ОСВОД и представители Минприроды. Сані, як гавораць, рыхтуюць з лета. А вось вадаёмы і прыбярэжныя зоны з вясны. Чыстыя акцыі ў Беларусі ўжо сталі традыцыяй. У гэтым годзе на красавіцкі бой за экалогію выходзілі студэнты, валанцёры, прадпрыемства і проста неабыякавыя беларусы. У прыбярэжных водах шмат старонніх прадметаў. Знойдзены паліэтылен, пластык і шкло адправяць на другасную перапрацоўку. Сабраныя тоны смецця далі падставу задумацца і аб культуры. Задумаліся і зрабілі. Вось такія пляжныя шашлычныя зоны. Усё, што трэба, прынесці дровы і мяса, адпачыць, а потым за собой прибрать. Непослухмяных до культуры привучают штрафами. Чтобы не было разжигания костров именно в зеленой зоне, чтобы не было пожаров в экосистемах. В водоохранных зонах запрещена остановка транспортных средств ближе 30 метров от уреза воды. Также запрещена мойка всех автотранспортных средств. За обращение с отходами и расположение в несанкционированных местах в водоохранных зонах и прибрежных полосах предусмотрена административная ответственность. Выхаваўча-экалагічныя меры ўсё ж таки даюць вынік. Эколагі заўважаюць, адказнасць і культура насельніцтва расце. Вычышчаныя дзесяткі кіламетраў прыбярэжных зон радуюць не толькі мясцовых жыхароў, але і гасцей. Чысціня і парадак ужо шмат гадоў візітная картка Беларусі. І падтрымліваць імідж – задача кожнага. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».